Сёлета спецыялісты маладзечанскага райкама БРСМ стварылі і накіравалі на работу 31 студатрад. У выніку больш чым 300 юнакоў і дзяўчат змаглі паспрабаваць свае сілы на розных аб'ектах не толькі на тэрыторыі раёна, але і ў іншых абласцях рэспублікі. У школьнікаў, студэнтаў і прадстаўнікоў працуючай моладзі, як і ў папярэднія гады, быў выбар таго ці іншага профілю студатрада. Экалагічны, медыцынскі, педагагічны, сервісны накірункі заўсёды карыстаюцца папулярнасцю, а многие из бойцов отпрацовали летом по несколько змен. На базе нашего медицинского колледжа было создано 3 отряда. Один, который работал на республиканском уровне, это в Полоцкой центральной районной больнице, и 2 в нашей Молодеченской. Те, кто работал в республике, находились там 1,5 месяца. Очень понравилось. Мы работали младшим медицинским персоналом. В наши обязанности уходила уборка, также уход за пациентом, умывание. Многому, конечно, мы научились у медсестер и врачей. Ребятам и у нас в центральной районной больнице, и городской тоже очень понравилось. В этом году я участвовал уже 2-й раз в этой деятельности. В этом году мы работали на ЗЛМК, помогали восстанавливать один из объектов данного предприятия. В нашу работу входила уборка помещения, помогали штукатурить сам объект, внутри были. Работали мы около 2 недель, заплатили достаточно прилично за 2 недели. Работали мы по 6 часов примерно. Работа мне понравилась, и я считаю, что когда молодежь участвует в трудовой деятельности, это помогает им ценить тот труд, который, возможно, не так сильно ценится. З прывітальным словам звярнулася да ўдзельнікаў мерапрыемства намеснік старшыні маладзечанскага райвыканкама Алеся Лукоўская. Яна павіншавала байцоў студатраду з закрыццём 3-го працоўнага семестра і падкрэсліла важнасць гэтага маладзёжнага руху. Вместе работать – это одно, а уметь вместе проводить время, участвовать в конкурсах, защищать свой студотряд. На самом деле это целая эпоха, целая история. Поэтому я хочу вам сказать слова благодарности, что вы отличаетесь вот этой активностью, энергичностью, что вы не просто где-то там в гаджетах провели свое лето, да, а на самом деле приобщились к студотрядовскому движению. Это здорово. На свяце словы падзякі прагучалі ў адрас тых прадпрыемстваў і арганізацый, якія прадоставілі участкі для работы моладзі. Сярод іх маладзечанскі лясгас, цэнтральная раённая бальніца і дзяржаўны каледж, УП «Камунальнік», ПМК-212, аздараўленчыя лагеры «Івалга» і «Лясны». Некаторыя калектывы не першы год плённа супрацоўнічаюць з раённым камітэтам БРСМ і заўсёды з нецярпеннем чакаюць прыездаў маладых і крэатыўных работнікаў. В оздоровительной кампании летнего сезона 2025 года на нашей базе воспитательно-оздоровительный лагерь «Иволга» было 5 педагогических студенческих отрядов. Это около 70 человек. Ребята справились со своей задачей просто на ура. Старались, участвовали во всех мероприятиях. Сваімі ўспамінамі пра ўдзел у будатрадаўскім руху падзяліліся з юнакамі і дзяўчатамі камсамольцы часоў Савецкага Саюза. Адзначылі, што студэнцкія атрады і раней, і цяпер з'яўляюцца своеасаблівай школай, дзе выпрацоўваюцца лідарскія якасці і ўменне працаваць у камандзе, дзе нараджаецца сапраўдная дружба. Байцы студатрадаў атрымалі сувеніры і памятныя знакі статуэткі, а многія ўжо думаюць пра новыя сезоны працоўнага семестра. С марта месяца следующего года мы уже начинаем собирать анкеты, проводим такую трудовую акцию «Выбираем студотряд», ходим по всем учреждениям образования и рассказываем про возможность летнего трудоустройства для всех ребят, несовершеннолетних, совершеннолетних, кто желает поработать у нас в составе студенческих отрядов. Это уже начинается с марта месяца, и с мая месяца мы уже можем запускать наши отряды в работу. В этом году у нас, например, ребята уже начали работать с апреля месяца. Алла Маркелова, Александр Евский, МКТБ.